Что такое зима? Ты, напэўна, ведаеш, што за вясной ідзе лета, за ім прыходзіць восень, а затым наступае зіма. Чаму так адбываецца? Таму што наша зямля рухаецца вакол сонца, па чарзе падстаўляючы сонейку то адзін свой бок, то другі. На той старане, ад якой сонца далей, і надыходзіць зіма, чароўны час цудаў і казак. Як жа змяняецца свет з надыходам зімы? Становіцца холадна, глеба замярзае. Дрэвам усё больш складаней пракарміць свае лісточкі і даводзіцца іх скідаць. А вось ялінкі і хвоі круглы год зялёныя. Іх іголкі захоўваюць ваду і могуць пратрымацца без харчавання ўсю зіму. У воблаках вада ператвараецца ў крышталікі лёду. Яны падаюць на зямлю па шляху, збіраючы вільгаць паветра, ператвараючыся ў прыгожыя сняжынкі. Мноства такіх сняжынак утвараюць на дахах дамоў сапраўдныя гурбы. Днём, калі цёпла, гэтыя гурбы могуць падтаваць. Адталая вада льецца з даху, а пры пахаладанні ператвараецца ў лядзіны. Зараз ты ведаеш, што снег складаецца з мноства сняжынак. Гуляючы па лесу, яго насельнікі пакідаюць на снезе самыя розныя сляды. Зайчыка сляды падобныя на ланцужок авальных ямак, а лісіныя лёгка пераблытаць з сабачымі. Сляды капытаў лася самыя вялікія, а вавёрачка пакідае падвойныя сляды. Адбіткі яе лапак падобныя на маленькія ручкі. Яшчэ з восені звіры і птушкі пачынаюць рыхтавацца да зімы. Зайцы і вавёркі змяняюць летні кажушок на зімовы. Ён цяплей і іншага колеру. Некаторыя птушкі збіраюцца ў чароды і ляцяць на поўдзень, туды, дзе цяпло і шмат ежы. Іншыя восенню робяць запасы, каб пракарміцца зімой. А мядзведзь і зусім залазіць у барлогу і спіць там да самай вясны. Ты ўжо ведаеш, што дрэвы скідваюць на зіму лісточкі, глеба замярзае, а ў лесе застаецца вельмі мала ежы. Вось чаму так важна падтрымліваць, падкормліваць зімуючых тут птушак і вавёрак. Вавёрачку можна пачаставаць арэшкамі і семкамі. Птушкі з задавальненнем паласавяцца семкамі або просам. Сініцам удабавак можна прапанаваць кавалачкі сала, а снегіру ягады рабіны. Голуб і зусім не адмовіцца ад любога пачастунка. Важна памятаць, што пачастунак не павінен быць смажаным або салёным. І так, з надыходам зімы дрэвы пазбаўляюцца ад лісця, некаторыя зверы змяняюць кажушок, і нам з табой пара перапранацца. Зімой не абысціся без цёплых куртак і кажушкоў, боцікаў і штаноў, рукавічак і шапак. Апранушся цяплей, можна пайсці на прагулку, пракоціцца з горкі, пагуляць у снежкі, навучыцца катацца на лыжах або каньках. Калі снег дастаткова ліпкі, можна зляпіць не толькі сняжок, але і самага сапраўднага снегавіка. Напярэдадні Новага года шмат спраў і ў Дзеда Мароза, галоўнага зімовага чарадзея. Патрэбна паспець прыгатаваць падарункі для дзетак і нікога не забыць. Жыве гэты добры казачнік на поўначы у чарадзейным казачным лесе. Туды мы і адправімся, каб яму дапамагчы. Хо-хо-хо! Прайшоў год, зямля здзейсніла яшчэ адзін абарот вакол сонца. Як прыгожа гэтым зімовым вечарам! Кружацца сняжынкі, цікаюць часы, зусім крышачку засталося да самага любімага свята Новага года. Прыбірай хутчэй ялінку, як толькі ты яе ўпрыгожыш, на ёй запаляцца агеньчыкі і пачнуцца сапраўдныя цуды. Малайчына, твая ялінка атрымалася самай прыгожай.